У літаратурным календары Беларусі шмат юбілейных дат. Сярод іх дні нараджэння любімых пісьменнікаў, сапраўдных класікаў беларускай літаратуры, якія па праве заслужылі вялікую павагу і любоў чытачоў. І кожная новая сустрэча з іх творчасцю заўсёды выклікае асабліва цёплыя пачуцці. Адзін з такіх пісьменнікаў – Іван Шамякін. Іван Пятровіч Шамякін нарадзіўся 30 студзеня 1921 года у вёсцы Карма Добружскага раёна Гомельскай вобласці у простай сялянскай сям'і. Толькі што скончылася грамадзянская вайна. Сяляне нарэшце атрымалі жаданую зямлю, але ўсё ж сям'я Шамякіных жыве бедна. Таму бацька з 1925 года змушаны працаваць лесніком у Цярэшкавічах Гомельскага раёна. Пераезд на новае месца жыхарства стаў першым моцным уражаннем для хлопчыка. Бацька едзе служыць лесніком. Самае моцнае ўражанне ад гэтай паездкі – равы у вёсцы Крупец. Другое гэткае ж моцнае ўражанне зрабіў Сош і першы параход, які я ўбачыў. Мясціны там прыгожыя. У мяне трывала захаваліся ў памяці вялікі луг з густой і высокай травой і дубы на беразе Сожы. Пад гэтымі дубамі мы збіралі жалуды. Бацьку Іванкі, Пятра Шамякіна, цаніла начальства, таму і давярала яму найбольш адказныя ўчасткі. А гэта значыць, што сям'я мусіла пераязджаць, не раз мяняючы месца службы. Пясочная буда, краўцоўка, церуха. Усё наладзілася, жыць сталі лепш, у дастатку. Аднак былі ў Іванкі і горкія часіны. Людзі з навакольных вёсак за пэўную плату прыводзілі леснікам жывёлу на адпас. Вось гэты невялікі статак і давялося пасвіць 8гадоваму Іванку па прымусу бацькі. Трэба было ўставаць о 5 гадзіне раніцы, змагацца з хмарамі камароў і машкары, шукаць па лесе кароў, якія ўцякалі. Але Іванка хутка прызвычаіўся да працы і адчуў нейкую асаблівую любоў да лесу, радасць, што можна больш часу бываць у ім. Там хлопчык не адчуваў страху ні ўдзень, ні ўначы. Там у Іванкі з'явіліся любімыя дрэвы, з якімі ён нават размаўляў. Гэту любоў да лесу пісьменнік пранёс праз усё сваё жыццё, а атрыманыя ўражанні і дзіцячыя ўспаміны час ад часу ажывалі на старонках новых твораў. Шуміць лес, шамаціць пад нагамі лісце, дзіўным веерам у 3 бакі ад сябе насыпала на яшчэ зеленаватую траву залатовак прыгажуня бяроза. Як яны гараць, гэтыя лісцікі, ну сапраўды, як тыя залатоўкі, і зусім не падобныя на сваіх сясцёр, якія апынуліся ў полі, у каляінах. Тыя скамечаныя, скручаныя, пачарнелыя, а на гэтыя глядзіш і ажно вачам горача. Дубы насцілаюць пад сабой цёмна-карычневую мяккую пасцелю. Лісце іх не ляціць далёка. Яно цяжкае і нават у вецер падае амаль вертыкальна. Толькі больш, чым у цішу, кружыць у паветры і даўжэй варушыцца на зямлі. Быццам доўга прамошчваецца, каб зручней, легчы. У гэтую пасцелю мякка шлёпаюцца жалуды, мякка. Да чытання Іванка прыахвоціўся рана. Па-сапраўднаму полюбіў кнігу ў час, калі сям'я жыла каля вёскі Церуха. Чытаць навучыўся яшчэ да школы, а ў школу пайшоў толькі ў 10 гадоў. Да 5 класа ён вучыўся ў Краўцоўцы. Пасля даводзілася мяняць школы з-за частых пераездаў сям'і, аднак, нягледзячы на гэта,
навука давалася лёгка. Закончыўшы 7 класаў макаўскай школы, паступіў у гомельскі тэхнікум будаўнічых матэрыялаў. У школу я пайшоў ужо даволі моцна падрыхтаваны. За год да школы бацька купіў мне буквар, паказаў літары, і праз якія 2 месяцы я стаў чытаць лепей, чым ён. Ён слухаў маё чытанне, задаволена ківаў галавой і казаў, што буду я ляснічым. Вучыўся надзвычай лёгка і вельмі добра. Толькі ўжо ў тэхнікуме я сустрэўся з цяжкасцямі ў вучобе. У гэты час Іван захапляецца літаратурай. У тэхнікуме ён пачынае пісаць вершы, адначасова спрабуе пісаць і апавяданні. Піша па-беларуску. На 3-м курсе тэхнікума становіцца самым актыўным членам літаратурнага аб'яднання пры газеце «Гомельская праўда». Вершаваныя творы выклікалі пэўную крытыку з боку калег, маладых паэтаў і празаікаў, і юнак вырашае аддаць перавагу прозе. Менавіта тады, пачынаючы, пісьменнік піша свае першыя апавяданні «Бярозавы сок» і «Жыццё». Адно з апавяданняў з'явілася ў выніку таго, што Іван па-сапраўднаму і вельмі палымяна закахаўся ў студэнтку-медычку Машу Кротаву. Некалі яны разам вучыліся ў школе. Праз некалькі год, падчас далейшай вучобы, яны нечакана зноў сустрэліся і больш ужо не раставаліся. Апавяданне атрымала добрыя водгукі іншых членаў літаб'яднання, што прыдало адпаведную ўпэўненасць будучаму пісьменніку. Аднойчы набраўшыся адвагі, студэнт тэхнікуму адсылае апавяданне ў рэдакцыю часопіса «Полымя рэвалюцыі» і атрымлівае адказ: друкаваць нельга. Вялікае маё было здзіўленне, калі я атрымаў пісьмо ажно на 3 старонкі машынапісу з дэталёвым разборам майго апавядання ад самога Міхася Ленькова, галоўнага рэдактара часопіса, старшыні Саюза пісьменнікаў. Нягледзячы на тое, што апавяданне маё было раскрытыкавана і адхілена, я даражыў адказам Міхася Ленькова па-асабліваму, як, напэўна, многія іншыя маладыя, ганарыўся, што на мяне звярнуў увагу славуты пісьменнік, творы якога вывучаліся ў школе. У 1940 годзе Іван Шамякін ажаніўся са сваёй каханай Марыяй. У гэтым жа годзе ён закончыў тэхнікум і быў накіраваны ў Беласток. Працаваць давялося нядоўга, быў прызваны ў Чырвоную армію. Служыў у Мурманску, у зенітна-артылерыйскай часці. Там і застала вайна. Яго вайсковая часць абараняла Мурманск, Кандалакшу і Петрозаводск ад налётаў фашысцкай авіяцыі. Іван Шамякін быў камандзірам гарматы, камсоргам дывізіёна. У канцы вайны артылерыйская часць, у якой служыў пісьменнік, была перакінута ў Польшчу. Доўгачаканую перамогу сустрэў у Нямецчыне. У час вайны Іван Шамякін супрацоўнічаў з франтавымі газетамі. Друкавацца пачаў у першы год вайны ў армейскай газеце «Часовой севера», дзе змяшчаў свае нарысы і вершы на рускай мове пра баі з нямецка-фашысцкімі захопнікамі на поўначы, дзе пісьменнік ваяваў у пачатку вайны. Пісаў і апавяданні, лёсу іх не помню і зместу, успамінаў пазней пісьменнік. З гэтага часу тэма Вялікай Айчыннай вайны стане адной з самых важных і галоўных у творчасці пісьменніка. Пасля дэмабілізацыі з арміі восенню 1945 года Іван Шамякін вярнуўся да жонкі і дачкі Ліны у вёску Пракопаўка Церахоўскага раёна Гомельскай вобласці, дзе яго сям'я жыла падчас акупацыі.
Тут яго прызначаюць настаўнікам гісторыі і нямецкай мовы ў мясцовай школе. У 1946 годзе паступае на завочнае аддзяленне Гомельскага педагагічнага інстытута. На гэта рашэнне, безумоўна, паўплывала схільнасць да літаратурнай творчасці. Ужо тады Іванам Шамякінам завалодала гэтая стыхія. Ён жыў адным вялікім жаданнем – пісаць, пісаць і яшчэ раз пісаць, не спыняцца ні на хвіліну. Працаваў малады аўтар надзвычай шмат, натхнёна і апантана, хоць і ўмоў для гэтага адпаведных не было. Але ўжо першыя пасляваенныя публікацыі былі вельмі прыхільна стрэчаны чытачамі і прынеслі вядомасць аўтару. Пісьменніку не было і 30 гадоў, калі да яго прыйшла літаратурная слава. Стаць настаўнікам Івану Шамякіну не давялося. З цягам часу да літаратурнай творчасці дадалася дзяржаўная дзейнасць. У 1948 годзе ён паступіў вучыцца ў рэспубліканскую партыйную школу і пераехаў з сям'ёй у Мінск. Пасля заканчэння школы быў прызначаны старшым рэдактарам беларускага дзяржаўнага выдавецтва. Потым Іван Пятровіч працаваў галоўным рэдактарам альманаха «Савецкая адчызна», цяпер часопіс «Нёман». З 1954 года працяглы час займаў кіруючыя пасады ўпраўлення Саюза пісьменнікаў Беларусі. З 1980 па 1992 гады галоўны рэдактар выдавецтва «Беларуская савецкая энцыклапедыя». У 1994 годзе ён быў абраны акадэмікам Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі у галіне літаратуры. Быў Іван Шамякін і актыўным грамадскім дзеячам. Многа разоў выбіраўся ў партыйныя камітэты розных узроўняў, у мясцовыя саветы. Член ЦК КПБ з 1976 года. Доўгі час быў дэпутатам і старшынёй Верхоўнага Савета БССР і СССР. З 1987 года старшыня Беларускага камітэта абароны міру. У 1963 годзе у складзе беларускай дэлегацыі удзельнічаў у працы 18-й сесіі Генеральнай асамблеі ААН. Свае ўражанні аб прабыванні ў Амерыцы, аб рабоце сесіі Генеральнай асамблеі ААН пісьменнік цікава перадаў у дзённіку «2 месяцы ў Нью-Йорку». Літаратурная творчасць стала галоўнай справай у жыцці Івана Шамякіна. За 60 гадоў творчага шляху ён напісаў 12 раманаў, 26 аповесцей, некаторыя з якіх да таго ж экранізаваны, 10 п'ес, не адзін дзесятак апавяданняў, 4 зборнікі ўспамінаў, а агульны тыраж яго кніг перасягнуў 25 мільёнаў экземпляраў. Яшчэ пры жыцці Іван Шамякін стаў адным з самых вядомых і папулярных пісьменнікаў як у Беларусі, так і па-за яе межамі. Творы яго перакладзены больш чым на 30 моў свету, выдаваліся ў Савецкім Саюзе шматтысячнымі тыражамі. Пачынаючы з пасляваеннага часу, Іван Шамякін прыкметна ўспагаціў духоўны свет беларускай прозы. За вялікі ўклад у развіццё літаратуры Івану Шамякіну ў 1972 годзе нададзена высокае званне народнага пісьменніка БССР. Двойчы яму прысуджалася дзяржаўная прэмія БССР. Літаратурныя заслугі пісьменніка ў 1981 годзе адзначаны зоркай героя сацыялістычнай працы. За свой ратны подзвіг і плённую літаратурную працу Іван Пятровіч Шамякін быў узнагароджаны ардэнамі Леніна двойчы, кастрычніцкай рэвалюцыі, працоўнага чырвонага сцяга тройчы, айчыннай вайны, дружбы народаў, знак пашаны, медалём Францыска Скарыны, іншымі медалямі, граматамі Верхоўнага Савета БССР.
З'яўляецца лаўрэатам юбілейнай літаратурнай прэміі Міністэрства абароны СССР. На жыццё Івана Шамякіна прыпала вялікая айчынная вайна, змены і многія падзеі ў грамадстве. Ён прайшоў шлях ад вясковага падлетка, сына лесніка, да знакамітага пісьменніка. Больш чым паўстагоддзя ён аддаў працы ў літаратуры, пакінуў нам у спадчыну дзесяткі кніг, а зробленае ім значна ўзбагаціла скарбонку нацыянальнай культуры. Першае апавяданне на роднай мове «У снежнай пустыні» было напісана яшчэ ў 1944 годзе і апублікавана адразу ж пасля вайны ў 1946 годзе у часопісе «Полымя». У Германіі ў 1945 годзе з'яўляецца аповесць «Помста», за якой малады аўтар быў прыняты ў Саюз пісьменнікаў БССР у 1947. Закончаны ў 1948 годзе раман «Глыбокая плынь», маштабны твор пра партызанскую барацьбу на акупіраванай тэрыторыі, меў ашаламляльны поспех і быў адзначаны сталінскай прэміяй у 1951 годзе. Амаль усе эпізоды, якія ляглі ў аснову майго рамана «Глыбокая плынь», расказалі мне мае блізкія сябры, удзельнікі партызанскага руху. Яны ж паслужылі прататыпамі герояў. Магу прызнацца, што вобраз Таццяны Маеўскай у многіх сваіх рысах, біяграфічных і псіхалагічных, я спісваў з жонкі. Пяру Івана Шамякіна належыць і самы маштабны ў беларускай літаратуры твор пра вайну «Пенталогія. Трывожнае шчасце», заснаваная на фактах з уласнага жыцця пісьменніка і лёсаў яго блізкіх людзей. У гэты цыкл увайшлі аповесці «Непаўторная вясна», «Начныя зарніцы», «Агонь і снег», «Пошукі сустрэчы», «Мост». На працягу ўсяго жыцця вайна не адпускала пісьменніка. Ён час ад часу вяртаўся да тэм вайны ў сваіх новых творах. Такім чынам з'явіліся кнігі «Гандлярка і паэт», «Шлюбная ноч», «Вазьму твой боль», «Сэрца на далоні», «Зеніт». У іх аўтар паказвае крывавыя падзеі вялікай айчыннай, душэўныя драмы і пакуты людзей, раскрывае ўнутранае высакародства і гуманізм савецкіх салдат і людзей, якія апынуліся на акупіраванай тэрыторыі. Героі твораў ставяцца перад цяжкім маральным выбарам, з якім падчас вайны даводзіцца сутыкнуцца кожнаму чалавеку. Біяграфія Івана Шамякіна цесна звязана з часам, у якім яму давялося жыць. Пасля вайны пісьменнік становіцца сведкам многіх значных падзей і змен у грамадстве. Пад уплывам гэтых змен празаік звяртаецца да тэмы сучаснага жыцця з яго сацыяльнымі і маральнымі праблемамі. З'яўляюцца раманы «У добры час», «Крыніцы», «Атланты і карыятыды», «Выгнанне блудніцы», аповесці «Палеская Мадона», «Вернісаж», «Без пакаяння», «Крывінка», «Пошукі прытулку» і іншыя. Для сваіх твораў пісьменнік выбіраў актуальныя пытанні, якія хвалююць грамадства. З усёй сілай таленту і абвостранага грамадзянскага пачуцця уздымаў найважнейшыя сацыяльныя і маральна-этычныя праблемы сучаснасці, жыва адгукаўся на ўсе значныя падзеі ў краіне. Свой творчы неспакой, пастаянны зварот да сучасных праблем сам Іван Пятровіч растлумачыў так. Калі мы будзем імкнуцца адысці на нейкую адлегласць, чакаць, калі ўсё супакоіцца, стабілізуецца, а не ісці па гарачых слядах, не думаю, што з'явяцца глыбокія творы пра наша сённяшняе жыццё.
У цэнтр увагі Івана Шамякіна не магла не трапіць такая трагічная і лёсавызначальная падзея, як Чарнобыль. У 1991 годзе з'яўляецца раман «Злая зорка», першае вялікае эпічнае палатно ў беларускай прозе, у якім пісьменнік усебакова асэнсаваў маральныя перадумовы вялікай бяды, з суровай праўдзівасцю паказаў дні цяжкіх выпрабаванняў і пакут беларусаў. У аповесці «Зона павышанай радыяцыі», якая выйшла ў 1997 годзе, пісьменнік працягвае распачатую раней тэму Чарнобыля. Але цяпер ён даследуе наступствы гэтай катастрофы, тое, як сацыяльная трагедыя паступова ператварылася ў асабістую трагедыю чалавека. Пад уплывам лепшага сябра, драматурга Андрэя Макаёнка, Іван Шамякін напісаў некалькі п'ес, якія ішлі на сцэнах многіх тэатраў Беларусі. П'есы «Не верьце цішыні», «Выгнанне блудніцы», «Экзамен на восень», «І змоўклі птушкі», «Залаты медаль» карыстаюцца папулярнасцю гледачоў, аднак вялікай увагі сваёй драматургіі Іван Пятровіч не надаваў, бо цвёрда лічыў сябе толькі празаікам. У 90-е гады адна за адной выйшлі ў свет яго аповесці. «Сатанінскі тур», аповесці Івана Андрэевіча, «Падзенне», «Адна на падмостках», «Бумеранг», у якіх пісьменнік падняў праблему захавання агульначалавечых, духоўных і маральных каштоўнасцяў. Выступаў Іван Шамякін і як гісторык. У рамане «Петраград-Брэст» распавядаецца аб першых месяцах існавання савецкай дзяржавы, аб барацьбе супраць трацкістаў і левых за заключэнне брэсцкага мірнага дагавора. У гістарычным рамане «Вялікая княгіня», напісаным у 1996 годзе, пісьменнік падымае праблему вяртання да Бога. Па творах Івана Шамякіна у розны час было знята некалькі тэлевізійных і мастацкіх фільмаў: «Крыніцы», «Хлеб пахне порахам», «Гандлярка і паэт», «Вясельная ноч», «Трывожнае шчасце», «Атланты і карыятыды», «Вазьму твой боль», «Эшалон прайшоў», «Хлеб пахне порахам», «Снежныя зімы», «Глыбокая плынь». Таксама творча, плённа і самааддана народны пісьменнік Беларусі Іван Шамякін працаваў і ў апошнія гады жыцця. Напісаныя ім аповесці «Пошукі прытулку», «Губернатар» сталі яркай з'явай у сучаснай беларускай літаратуры. Многія факты, пакладзеныя ў аснову твораў Івана Шамякіна, былі ўзяты з самого жыцця. Тэндэнцыя звароту да жыццёвага вопыту асабліва відавочная ў яго дзённікавых запісах, роздум на апошнім перагоне. З цягам часу творы Івана Шамякіна складалі сапраўдны мастацкі летапіс жыцця і лёсу беларускага народа ў 20 стагоддзі. Героі яго твораў жывуць штодзённымі клопатамі часу, змагаюцца за сваю айчыну ў гады кровапралітнай вайны, з радасцю пераможцаў будуюць на руінах і папялішчах новае жыццё, жывуць справамі вёскі, думаюць пра новае архітэктурнае аблічча нашых гарадоў, турбуюцца чарнобыльскім лёсам суайчыннікаў. Творчасць Івана Шамякіна несумненна мае сваё духоўнае значэнне. Сапраўдным гуманізмам дыхаюць старонкі шамякінскіх твораў, даводзячы нам, беларусам, запаветную, вынашаную пісьменнікам ісціну: жыццё на зямлі пры любых абставінах павінна заставацца па-чалавечы адказным і годным. І пры любых абставінах асноўная каштоўнасць і асноўная опора для чалавека ў жыцці – любоў паміж людзьмі, вера ў светлыя ідэалы, хай яны і акажуцца нязбыўнымі.
Праз усё жыццё пранёс Іван Пятровіч Шамякін па-сапраўднаму лебядзіную вернасць каханай жанчыне, жонцы, сваёй ласкавай, мудрай і незабыўнай Марыі Філатаўне. Разам яны пражылі 58 гадоў, нарадзілі і вырасцілі 4 дзяцей. Сваёй адзінай каханай прысвяціў пісьменнік 2 творы, 2 гісторыі кахання. Аповесць «Непаўторная вясна», якая ўвайшла ў пенталогію «Трывожнае шчасце», і ўжо пасля смерці жонкі аповесць «Рэквіем» «Слаўся, Марыя», прысвечаную памяці дарагога чалавека. Апошні твор стаў своеасаблівым гімнам беларускай жанчыне увогуле. Сям'я займала ў жыцці самога пісьменніка выключнае месца. Да сваіх дзяцей ён і яго жонка Марыя Філатаўна ставіліся з вялікай і трапяткой любоўю. Іван Пятровіч звязваў з імі ўсе свае радасці, надзеі і спадзяванні. Па-бацькоўску хваляваўся і трывожыўся пра іх лёс. Пісьменнік быў перакананы ў галоўных каштоўнасцях свайго жыцця. Не ржавее і не паддаецца пазалоце толькі адно пачуццё – любоў да зямлі, якую называеш радзімай, да народа, якому служыш, і да дзяцей, якіх нарадзіў. Праўдзівы, сціплы, добры, неабыякавы да людзей, зацікаўлены іх лёсам, заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу, адказны, з вялікай любоўю да роднай зямлі. Такім па сведчаннях людзей, якія блізка ведалі пісьменніка, быў сам Іван Пятровіч Шамякін. Іван Пятровіч адносіўся з любоўю да свайго чытача і шмат зрабіў для беларускай літаратуры, культуры. Адлюстраваўшы некалькі эпох у гісторыі нашага народа, ён і сам стаў для нас цэлай эпохай. 14 кастрычніка 2004 года Івана Шамякіна не стала. Не, класікі не паміраюць. Такі іх бессмяротны род, што напісаць не паспяваюць, за іх дапісвае народ. Бо знітаваныя з народам, яны прайшлі сваё жыццё, адправіўшы ўсе нягоды ў дальні кут, у небыццё. Каб не было ні ў чым падману, каб дух бунтарскі не згасаў, старонкі полымных раманаў сам Бог на вуха дыктаваў. Яны пакутвалі начамі, каб менш пакут было зямлі, яны нястомна і адчайна да вечнай ісціны ішлі, каб тую ісціну адкрыта сваім нашчадкам перадаць, з нябесным злучаны блакітам над вечнаю зямлёй крыляць. На жаль, чалавечае жыццё заўсёды мае свой канец. Аднак існуюць людзі, якім пад сілу паспрачацца з гэтым правілам. Сапраўдны сын зямлі беларускай, вялікі пісьменнік і вялікі патрыёт сваёй радзімы Іван Пятровіч Шамякін нас пакінуў. Аднак, прайшоўшы праз нялёгкія жыццёвыя выпрабаванні, пражыўшы доўгае і цікавае жыццё, ён, растварыўшыся ў сваіх бессмяротных творах, зноў вяртаецца да нас, каб застацца з намі назаўсёды.